хутка з'есці, каб ніхто не паспеў іх нават убачыць. Кася, Што? добрага ранку. Прывітанне, сябры. Лесік, прывітанне. Ты чаму так рана прыйшоў? Хіба рана? Якраз у час. Перадача пачалася. Вось і пад'ела цукерачак. Што ты кажаш? Да не, нічога, Лесічак. Ух ты, а што гэта ў цябе? Дзе? Не бачу, дзе? Да вон жа цэлая горка. Заўважыла. Цукеркі? Ого, колькі. Ну так, цукеркі. Нас нехто пачаставаў? Не нас, а мяне. Толькі цябе? А са мной падзелішся? Яшчэ чаго? Ну, значыць, не падзеліш. Не, ідзі лепей вынь энцыклапедыю сваю пачытай. Разумным салодкае шкодна. А ты што будзеш рабіць? Ну, што? Чытай, кажу. Ну, добра. Прыдумаў. Падзяліцца цукерачкамі. Мне і самой мала. Так, прыцягнем. Якую зараз з'ем? О, вось гэту. Смачна есці, Касечка. Угу, Што ты кажаш? дзякую, кажу. Мусіць, салодкія цукерачкі. А якія ж яшчэ? Добра табе. Ты што ты ўсё на мяне глядзіш? Прабач, неяк само атрымліваецца. Не можаш спакойна чытаць, вон мульцік пачынаецца. Яго глядзі, а мяне пакінь у спакоі. Добра, паспрабую. Сябры, давайте разам на Касю увагі не звяртаць. О, вось так лепей. Так, якую цукерачку яшчэ з'ем? І яшчэ раз смачна есці, Касечка. Зноў ты не чытаеш. О, прабач, чытаю. Не, я так не магу. Нават цукеркі нясмачнымі здаюцца. Гэта мусіць за сумленне. Няўжо давядзецца дзяліцца з Лесікам? Эх, толькі пораўну не хачу. Што б такое прыдумаць? О, ідэя! Эй, Лесік, слухай! Што? Давай цукеркі дзяліць. Кася, ты перадумала? Так, я ж не скнара. Ух ты, дзякуй табе. А можна мне вось гэту і гэту? Чакай, не ўсё так проста. Я навучу цябе лічыць. Але ж я умею, добра лічу. Не, так не умееш. По-моему, по-Касінаму. А гэта як? Вось адкажы, хто з нас дзяўчынка? Ты, вядома. Правильно. І хлопчык, правильно? Правильно. А хлопчыкі ж павінны саступаць дзяўчынкам, так? Так. Таму ты і саступіш мне большую частку цукерачак. Ды чаго там, амаль усё мне. А мне тады колькі? А табе, ну, вось цукерачку... Ой, ці лепей, не, вось. Усяго адна? А ты як думаў? Падлікі па Касінаму рэч складаная. Спрачацца з ёю не раю. І ты хочаш паспрачацца? Не. Вось і малайчына. Таму смачна есці, Лесік. Дякую, Кась. Усё, цяпер маё сумленне ў спакоі, можна ласавацца. Я хочу паспрачацца. Ой, Ля, добрай раніцы. Прывітанне, сябры. Салют, а з чым ты хочаш паспрачацца? З тваімі падлікамі. Прапаную цяпер падзяліць па-мойму. Як гэта? Вельмі проста, па ўзросту. Вось, напрыклад, я самы старэйшы, таму мне больш. Куды? Лесік старэйшы за цябе, таму яму столькі. А цябе, Кася, як самай малодшай, тое, што засталося. А мне так зусім не падабаецца. У мяне ўсяго адна цукерка. Так несумленна. Але ты раней многа іх з'ела. Калі іх сплюсаваць з гэтай адной, усё правільна атрымаецца. Смачна есці, Смачна Касечка. есці, Кася. Ах, вы так. Пакрыўдзілася? Значыць, табе несумленна цукеркі дзяліць можна, а іншым нельга. А я іх, між іншым, для ўсіх прынёс. Дык гэта ты? Для ўсіх? А Кася сказала, што цукеркі толькі яе. Эх, Кася, Кася, не сорамна табе. Усё трэба дзяліць пароўну. Ну я прыйшла, я
Пароўну. Ну, добра. Я прошу у вас пробачення, бо схитрила і була несумленной. И более так не будешь? Не буду. Даруйте. Ну что, пробачаем? Пробачаем. Ура! Дякую вам, сябры мої. А тепер давайте хоча й цукерки по справедливості ділити. И мультик глядеть. Добра. Одна. А зараз прапаную отправиться ў новае падарожжа по Беларусі. З радасцю. І куды на гэты раз? У горад Тураў, Жыткавіцкага района Гомельскай вобласці. Гэта другі пасля Полацка самы старажытны горад нашай краіны. Упершыню Тураў узгадваецца ў аповесці мінулых гадоў пад 980 годам. Лічыцца, што яго заснаваў легендарны князь Тур. Таму і горад назвалі Тураў ад яго імені. Так, князю спадабаліся лясы, поўныя дзічыны і рака Прыпяць, дзе шмат рыбы. І ён загадаў закласці тут свой дзядзінец, замак. З часам вакол пачалі сяліцца людзі, і Тураў стаў вялікім горадам. Выходзіць, князь Тур заснаваў сваё княства? Так, звалася яно Тураўская зямля. Ёсць паданне, што князь сам выкапаў калодзеж, які нібыта меў 3 дны: залатое, срэбранае і меднае. Праломіцца меднае, вада затопіць Тураў. Срэбранае – усё княства, а залатое будзе сусветны потоп. І што? Хоць адно праламілася? Потопу ў Тураве не было. Значыць, дагэтуль усе 3 на месцы. А вось землятрус быў. Землятрус? У нас же іх не бывае. Звычайна не. Але ў 1230 годзе ён нечакана здарыўся. Нават разбурыў некалькі будынкаў на замкавай гары. Ого! А вось цікава, хто яшчэ знакаміты жыў у Тураве? Ну, акрамя князя Тура. Многа хто. Я ведаю, Кірыла Тураўскі, асветнік зямлі беларускай. Правільна, Ілля. Калі ён жыў у Тураве, спецыяльна для яго пабудавалі вежу. Там ён пісаў свае творы і адтуль звяртаўся да жыхароў. Ой, а чаму з вежы? Была раней такая традыцыя. Каб нічога не перашкаджала працаваць, чалавек замыкаўся ў вежы. Некаторыя дзеля гэтага сяліліся ў лясах ці пустынях. Во як! Незвычайная якая традыцыя. Як напамін пра тыя часы стаіць на замкавай гары велічны помнік Кірыле Тураўскаму. Постаць асветніка на фоне каменнага крыжа. Дарэчы, горад праславіўся яшчэ з-за сваіх знакамітых старажытных крыжоў. Адны растуць тут, з-пад зямлі. Як дрэвы? Невядома. Яны проста ўсё болей і болей паказваюцца з-пад зямлі, нібы вырастаюць. Лічыцца, што гэтыя крыжы маюць магічную сілу. Ух ты! Ёсць і іншыя крыжы, якія, па легендзе, прыплылі ў Тураў проста па рацэ, супраць плыні. Каменныя ды супраць плыні? Хіба такое магчыма? Толькі калі гэта цуд, не інакш. Тураўцы так і лічаць. Усе цудадзейныя таямнічыя крыжы і зараз у Тураве. Іх можа ўбачыць кожны. Проста нейкі загадкавы горад. З неверагоднай гісторыяй. Ёсць там яшчэ адно цікавае, хоць зусім і не чароўнае месца. Тураўскі луг. Сапраўднае царства птушак. Відаць, вясной ці ўвосень іх там збіраецца столькі, што вочы разбягаюцца. І сярод іх ёсць вельмі рэдкія. Як жа вам пашчасціла, дзяўчынкі і хлопчыкі, што жывуць у Тураве. Вы кожны дзень бачыце такія дзівосы. Любы можа туды наведацца і ўбачыць усё на свае вочы. Правільна, Ілля, так і зробім. Трэба скласці план экскурсіі па Тураве, каб нічога не прапусціць. А можа потым? А зараз мульцік паглядзім. Ой, ледзь пра яго не забыліся. Мы, вядома, пасля глядзім. Ну што, сябры, надышоў час развітвацца. Так, а пра план экскурсіі па Тураве вы не забылі? Не забылі. Зараз і возьмемся. Ну, добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Да сустрэчы зранку У нашым добраранку!